То так, пра палітвязняў. Першым пытаннем давайце распавядзем пра тое, па вашых адчуваннях, ці рухаецца цяпер працэс па вызваленню палітвязняў і спыненню ці там скарачэнню рэпрэсій у Беларусі. Так не і чаму. Ну, калі казаць пра скарачэнне рэпрэсій, то гэтага няма. Зараз вось адбываюцца новыя суды, прызнаюць экстрэміскімі ўсё новыя рэсурсы, таксама ператрусы і затрыманні, ну і ўсё гэта адбываецца. Людзей садзяць у турмы, нічога ў гэтым плане не змянілася. Калі казаць пра размовы пра вызваленне палітвязняў, то я пра гэта вось нічога не чуў. Ну, калі вось паглядзець на нашу дынаміку, якая вось у нас тут адбываецца, то ну паміж партыямі палітвязняў ёсць час у 3 месяцы. Вось хутка ўжо будзе 3 месяцы з таго часа, як вось у сакавіку 19-го, калі вось я нічога не пераблытаў, 19-го так адпусцілі апошнюю партыю палітвязняў, і у нас ужо зараз хутка будзе 3 месяцы. І калі глядзець вось на гэтую дынаміку, то кожны раз колькасць палітвязняў, якіх вызваляюць, яна павялічваецца ў разы. У апошні раз гэта было 250, перад гэтым было 123, таму зараз можна разлічваць на 500 палітвязняў. Было б вельмі добра, калі б яно так адбылося, але зараз я пакуль што нічога не чуў на гэты конт. Што там адбываецца, як? Можа, Джон Коул хутка паедзе там. Зараз больш пра вайну кажуць. Добра, а ці верыце вы самі ў тое, што палітвязні бліжэйшым часам зноў будуць вызваленыя, і што асабіста вам пра гэта сведчыць, ці наадварот? Ну, тут можа быць толькі два варыянты: альбо да, альбо не. Таму што калі дамовы з амерыканцамі яны будуць выконвацца, то так, яны адпусцяць яшчэ людзей. Але тут справа ў тым, што, па-першае, трэба дамовіцца, каб іх прыняла другая страна. Гэта, мабыць, ці Літва, ці Польша будзе. Больш верагодна, што Літва. А другое, гэта як рэагуе на гэтыя перамовы Расія. Лукашенка вельмі шмат размаўляе з Пуцінам, і раней, і зараз таксама. І гэта не толькі наконт вайны, таксама Пуціна вельмі клапаціць яго вось гэтыя дамовы з амерыканцамі. Ён баіцца, што Лукашенка можа здрадзіць і дамовіцца аб тым, што яму не патрэбна, каб вось саскочыць з гэтага вось альянса, каб забяспечыць сябе яго вось перабывання на троне. Асабіста вы якія імёны прозвішча чакаеце пабачыць у гэтым спісе і чаму? Я жадаў бы, каб усе былі на свабодзе, і казаць вось я лічу, што вось гэтага патрэбна адпусціць, а таго не, ну гэта будзе неправільна. Я лічу, што я бы чакаў, каб адпусцілі ўсіх, ну і каго яны туды ўключаць. Ну, па-першае, гэта яшчэ вось такія людзі вядомыя. Разумееце, што многіх я амаль што не ведаю нават, хто гэта можа быць, ні прозвішчаў, нічога. А вось калі казаць пра тых, каго я б вось жадаў, праваабаронцаў адпусцілі, некаторых вядомых людзей, журналістаў, вось Пачобута адпусцілі, Статкевіча адпусцілі, ну, калі можна так казаць. Вось Мікола Аўтуховіч зараз застаецца. Шмат яшчэ іншых людзей. Аліневіч, там, з такіх, у каго вось сур'ёзныя тэрміны. Андрэй Будай. Вельмі шмат хто. Я не магу нават пералічыць усе прозвішчы. Добра, як думаеце, ці ідзе зараз тэндэнцыя на зніжэнне рэпрэсій у Беларусі таксама? Так, не, і чаму, з чаго робім такія высновы? Ну, пакуль што не, я ўжо казаў, што ідуць ператрусы, новыя крымінальныя справы. Па ЕГУ зараз справы ідуць з студэнтамі, з тымі, хто належыць вось да ЕГУ, з тымі там размовы, і можа кагосьці затрымліваюць за гаюн, затрымліваюць за экстрэмізм, за каментары, вельмі шмат чаго. І з таго, што паляпшэнні, якія ёсць, гэта можа тое, што не ўсім даюць рэальныя тэрміны з адбываннем у папраўчых калоніях, і шмат больш трапляюць на хімію і на дамашнюю таксама. Гэта, канешне, такая добрая тэндэнцыя, але ну, гэта разумееце, што мы ўжо вось тут з гадамі так кажам, што гэта добрая тэндэнцыя. Як гэта можа быць добра, калі вось людзей затрымліваюць? Это з таго, што я бачу. А паляпшэнні, ну якія тут паляпшэнні? Калі перастануць садзіць людзей і адпусціць усіх палітвязняў, тады можна будзе казаць, што штосьці ідзе. Таму што нават калі казаць пра гэтыя дамовы з амерыканцамі, то адных выпускаюць, а другіх садзяць.
Добра, у цэлым зноў жа такое ж пытанне, як вам падаецца, у чым на чым цяпер палягае грамадска-палітычная дзейнасць беларусаў у замежжы, якія ключавыя ёсць накірункі? Ну, а ці ёсць гэтая дзейнасць увогуле? Калі глядзець на правальныя выбары ў каардынацыйную раду, на якіх прагаласавала толькі чуць болей за 2000 чалавек, гэта я не лічу, што гэта перамога. Нічога добрага няма. Разумееце, што гэта з-за вельмі высокага недаверы грамадства да гэтых палітычных структур, якія тут абразаваліся, да так званых дэмсілаў, таму што яны нічога не робяць для простых людзей, для тых, хто не ў палітыкі, для тых, хто не займаецца актывізмам, хто не медыйны і не ўваходзіць у гэтыя структуры. Гэтыя людзі, яны не бачаць, каб гэтыя структуры былі карыснымі і яны штосьці рабілі. Яны не прыбліжаюць час нашага вяртання дамоў, яны не дапамагаюць людзям у бытавых справах. Ну і што тут казаць пра гэта? А што можа рабіць дыаспара? Першае, гэта шукаць такія вось выхады на людзей там, на зямлі, як кажуць у Беларусі, каб працаваць з імі, рабіць якія-небудзь там контрпрапагандысцкія матэрыялы. Таксама работаць з беларусамі ў замежжы, таму што вельмі шмат беларусаў выехала з 2020 года, і гэта там, мабыць, да мільёна чалавек, таму што гэта вельмі вялікая моц. Тая палітыка, якая праводзілася на працягу гадоў, яна прывяла да таго, што няма давера і што людзі прадастаўлены самі сабе. Яны там шукаюць працу, там штосьці робяць, і яны не бачаць, каб вось гэтыя сілы яны працавалі на агульную справу і на іх. Таму трэба вяртаць давер, каб нашы галасы былі чутныя ў медыа, каб людзі гэта чулі, яны чулі, хто што робіць і аб'ядноўваліся. Трэба рабіць нейкія праекты, больш сацыяльныя, я вось такое лічу, што гэта можа спрацаваць. Таму што калі людзі пабачаць падтрымку і тое, што гэта можа быць ім карысна, то яны могуць да гэтага прыяднацца. Уласна, вы як бачыце вось выбудову гэтай грамадскай дзейнасці ў эміграцыі? На што зараз можна кідаць свае высілкі? Трэба казаць, хто і што і якія ставіць мэты. Калі казаць пра вызваленне Беларусі, то гэта павінна зрабіць моцныя медыйныя ресурсы, якія будуць даходзіць да кожнага беларуса, то есть маць там сотні тысячаў, там мільёны праглядаў, каб усе беларусы ў замежжы, а таксама і там праз VPN з Беларусі маглі гэта пабачыць, паслухаць і чуць, што там кажуць. Калі будуць вось такія зроблены шляхі, выбудаваны такія масты да людзей, патрэбна ў гэты час рыхтаваць праграмы нейкія, сапраўдныя праекты, якія будуць працаваць як з людзьмі ў эміграцыі, а таксама рабіць праекты, якія могуць штосьці прапанаваць людзям, якія жывуць у Беларусі. Тады будзе вось нейкая перспектыва. Таксама, было б вельмі добра працаваць у напрамку арганізацыі вызваленчай арміі, у падрыхтоўкі людзей, таму што мы бачым, што сітуацыя зараз вось становішча гэта яно вельмі такое трывожнае. Былі тут паветраная гэтая трывога у Літве і у Польшу дроны залетаюць, бывала, што мы на грані вайны, таму трэба рыхтавацца, быць гатовым, што можа Расія ўторгнуцца, праз Беларусь могуць уторгнуцца, Лукашенка уцянуць у гэтае, а таксама і да таго, што мы можам пайсці туды. Украіна вось кажа пра тое, што калі што, дык яны могуць адказаць і могуць нанесці удары па аб'ектам у Беларусі, і гэта можа таксама вызваць пагаршэнне становішча военнага. І таму нам патрэбна рыхтавацца. А ці бачыце вы нейкія канкрэтныя такія прыклады, як можна было б камунікаваць з беларусамі, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, і ці вашае блогерства гэта спосаб на тое? Разумееце, што гэтае блогерство было спосабам до 2020 года. Калі пачаліся вось усе гэтыя падзеі 2020 года, Лукашенко зразумеў, што патрэбна рабіць, каб нас адрэзаць ад людзей, і нас прызнаюць экстрэмістамі, за гэта людзей садзяць, за гэта людзей пераследуюць, таму ім вось напрамую так вось нельга кантактаваць, і яны гэта робяць дзесьці там у прыватных чатах, хтосьці прыязджае, бывае, што на свой страх і ріск, але вось гэта патрэбна рабіць. Што я бачу, па-большаму гэта асабістыя кантакты з людзьмі, можа праз якія-небудзь там соцсеткі. Так, каб вось масава штосьці рабіць, я лічу, што людзі таксама глядзяць, яны не падпісваюцца, але ж яны глядзяць, таму вось TikTok, YouTube патрэбна рабіць контрпрапаганду і даносіць вось нейкія такія ідэі. Аднак мы не маем такіх вось сродкаў, каб уплываць на нешта ў самой Беларусі, таму што мы адрэзаны ад краіны. Таму яны ж гэта разумеюць, і што яны глядзяць, што мы можам прапанаваць толькі якія ідэі. І нельга людзей вось падвяргаць такому рыску, каб там сказаць ім штосьці зрабіць